Уборачная кампанія ў самым разгары. З самай раніцы да позняга вечара механізатары працуюць у полі для таго, каб падчас прыбраць хлеб. У нашым раёне ў ліку першых да ўборцы збожавых прыступілі хлебаробы адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйскае». І ўжо на гэтым тыдні 8 жніўня тут камбайнер Віктор Мільто намалаціў першую 1000 тонн збожжа і стаў першым тысячнікам на Шклоўшчыне. Першы камбайнер-тысячнік сёлетняга жніва на Шклоўшчыне Віктор Мільто. Уборачная 2017 у Віктора Пятровіча 43 па ліку. Менавіта столькі гадоў камбайнер удзельнічае ва ўборачнай кампаніі і заўсёды знаходзіцца ў лідарах. А ўсё дзякуючы бацьку і брату, па прыкладзе якіх ён звязаў сваё жыццё з сельскай гаспадаркай. І ніколькі пра гэта не шкадуе і працягвае працаваць на карысць роднай гаспадаркі. Віктор Пятровіч пастаянна заняты на розных відах сельскагаспадарчых работ, ведае толк не толькі ва ўборцы збожжавых культур, але і ў культывацыі зямлі і ў корманарыхтоўцы. Вось і цяпер «Лексіён 580» пад кіраўніцтвам Віктора Мільто збірае з палёў адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйская» кожнае зярнятка. Уборка ідзе сваёй чаргой, і такія героі жніва, як Віктор Пятровіч, задаюць тон астатнім. Технику подготовили, урожайность пока хорошая, ну, погода немного мешает работать в полную силу. Дожди и позднее поспело зерно, ну, тоже от погоды зависело. Ну, зерно нормальное. К 6 уже на мехдворе. Заправляемся, подготавливаем, обслуживание делаем. Ну, если погода нормальная, часов 9 начинаем убирать. І до сколькі? Ну, можем до 10, до 12. Все зависит тоже от культуры и от погоды. З паспяховым пачаткам жніва камбайнера прама ў полі павіншаваў і ўручыў падарункі старшыня райвыканкама Васіль Віцюноў. Я от себя лично от исполкома поздравляю вас, благодарю за то, что вот на сегодняшний день и делается. Вам пожелание, чтобы ни здоровье, ни техника вас не подводила. Ну, а мы с руководством хозяйства будем поддерживать и помогать во всем, чтобы это было выполнено. Поэтому спасибо. Спасибо. Ну, наша небольшая благодарность за ваш труд. Я думаю, что при следующей тысяче мы исправимся. И более весомо подойдем к этому поздравлению. Спасибо. Павіншавалі з паспяховым пачаткам жніва камбайнера Віктора Мільто таксама старшыня райкама прафсаюза работнікаў аграпрамысловага комплексу Аляксей Дзядкоў і нядаўна прызначаны на пасаду дырэктара адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйская» Андрэй Кузьменко. На сегодняшний день основная задача – хлеб убрать максимально быстрыми темпами. Для этого сконцентрировали максимальные усилия на подготовке комбайнов. На сегодняшний день их работает 24 экипажа. Задействовано порядка 18 автомобилей на отвозке зерна. Все ЗСК работают, 4 зерносушильных комплекса на территории Александрии, плюс Шкловский комбикормовый завод. Всего в уборке задействовано порядка 450 человек, и хозяйство на сегодняшний день уже имеет процент уборки более 20% со средней урожайностью 72 центнера с гектара. И планируем еще двигаться вверх, потому что пшеница на самом деле начала показывать неплохие результаты, около 90 центнеров. По темпам планируем за 2 недели закончить сбор хлебов. По результатам каравай должен составлять, я думаю, будет он самый весомый не только в Шкловском районе, но и в Могилевской области, порядка 32-33 тысяч тонн. Вот это то, что мы планируем на этот год.